Техніка адкрытага акцыянернага таварыства «Гомсельмаш» у Казахстане добра вядомая. Правда, там яна працуе пад брэндам «Ясіль» па назве адной з мясцовых рэк. Але па сутнасці гэта прыстасаванае да мясцовых умоў гомсельмашаўскае палесе. Амаль 10 гадоў таму у Казахстане адкрылі сумесную вытворчасць, дзе сабралі ўжо каля 3000 машын. Пры гэтым гамельшане не толькі накіроўваюць сваіх спецыялістаў для аказання дапамогі ў асваенні камбайнаў, але і ўлічваюць усе прапановы, якія выказваюць казахстанскія спецыялісты. Тым больш, што ў гэтай краіне и климат инши, и территории куды больше значные. По предложениям казахстанских аграриев и технических специалистов сельского хозяйства мы внесли определенные доработки в наши модели комбайнов. И сегодня, в принципе, эти доработки учтены при производстве комбайнов не только для Казахстана, а и для других рынков. Потому что в Казахстане очень большой опыт уборки зерновых культур, и их мнение для нас очень важно. Падчас наведвання Гомсельмаша Сапархан Амараў кажа, што ў яго краіне беларускія камбайны цэняцца вельмі высока. Пры высокай якасці яны да 3 разоў таннейшыя за некаторыя імпартныя аналагі. А таму сёння ў Казахстане разглядаюцца магчымасці павелічэння лінейкі машын, якія збіраюцца на сумесным прадпрыемстве. Перед казахстанскими товаропроизводителями стоит задача развивать теперь навесное оборудование. Вот, для кошения оборудования. Вот по ним мы сейчас смотрим. Недавно наши делегации сюда приезжали, с двух областей они тоже смотрели. Олег Сенцеров, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадио, компания «Гомель».